Добрага ранку. У мяне сёння самая матэматычная раніца атрымалася. Прывітанне, Лесік. Зараз канікулы, а ты нейкімі падручнікамі і сшыткамі абклаўся. Няўжо хочаш наперад выучыць усю школьную праграму? Кася, прабач, няма часу з табой размаўляць. У мяне вельмі адказная справа. Вось яшчэ, у яго, бачыце, адказная справа. А у мяне яшчэ важнейшая. Растлумач, што ты з усімі гэтымі лічыльнікамі задумаў? Ды нічога я не задумаў. Просто адна дзяўчынка даслала нам вельмі цікавы ліст з заданнем, і я хачу знайсці на яго адказ. І ты сам атрымаў цікавы ліст, схаваўся ад усіх і шукаеш адказ. Так і ёсць. Нічога ты не знойдзеш. Ніякіх адказаў. Гэта яшчэ чаму? Таму што адказы на складаныя пытанні, яшчэ падчас канікул, трэба шукаць вялікай кампаніяй. А хіба ты што-небудзь у матэматыцы разумееш? Ну, калі толькі што-небудзь. Але нашы гледачы лепшыя з лепшых матэматыкі. Разам разбярэмся. Паказвай, што за ліст і што за пытанне. Вось заданне. Яно ад Марты Грыбло, якая перайшла ў другі клас 39-й гімназіі горада Мінска. Ну, чытай хутчэй. Слухайце уважліва. Колькі разоў у радзе да 20 сустракаецца лічба 1? Лічба 2 і лічба 5. І хіба гэта складанае пытанне? Яго ж маленькая дзяўчынка задае. Маленькая дзяўчынка задае, а адказ не ўсе пяцікласнікі знайсці могуць. Кася, якія ў цябе меркаванні? Так, адказ. Лічба 1 сустракаецца 1, 2... Ой, я зусім заблыталася. Ты, Лесік, мяне з патрэбнай думкі збіваеш. Адразу скажы, што табе падказкі гледачоў патрэбны. Не мне, а нам падказкі патрэбныя. Прывітанне, сябры. Прабачце, што спазніўся. Хацеў скласці кубік, але нешта не атрымліваецца. Ой, Ваня, адкладай свае кубікі-рубікі, дапамагай нам. У нас тут матэматычны рэбус, разабрацца трэба. Так адразу і не рашыш. Прапаную запісаць усе лічбы і падлічыць. Ой, Ваня, ну вельмі доўгія падлікі атрымліваюцца. Каб было хутчэй і весялей, я прапаную паглядзець мультфільм. А, добра. Мы і мультфільм паглядзелі, і цікавую задачку ад Марты Грыбло рашылі. Сябры, давайце параўнаем адказы. Лічба 1 у радку ад 1 до 20 сустракаецца 12 разоў. А лічба 2? Усяго 3 разы. А лічба 5 толькі 2 разы. А каб знайсці адказ, трэба было напісаць усе лічбы ад 1 до 20 і уважліва падлічыць усе пяцёрачкі, двоечкі і адзінкі. Яшчэ раз дзякуй, Марта, за цікавае пытанне. Чакай невялікі прыз ад нас. Мне здаецца, што Кася нас не чуе. Чую я вас, чую. Як такіх гучных і не пачуць. Гэта партрэт супермена? Яшчэ чаго? Тут супер Кася намалявана. Кася? А мне здаецца, што гэта спявачка з аднаго вядомага кліпа. Глядзіце, сапраўдная копія. Ой, цябе, Ваня, не правядзеш. І праўда, гэты ліст ад дзяўчынкі Насці, якая жыве ў Мінску на вуліцы Ўсходняй. Дарагія Кася і Лесік, я вучуся ў школе, займаюся англійскай мовай і балетам. Я намалявала гэты малюнак, таму што на балеце мы танцуем гэты танец. Кася, чытай далей. Я не ведаю, як гэта чытаецца, тут не па-беларуску. Ваня нам дапаможа. Little French Song. Нішто сабе. А яшчэ я вельмі люблю вашу тэлепраграму і асабліва яе вядучую Касю. Там пра вядучую Касю нічога не напісана. А пра гэта і пісаць не трэба.
Тое, што Кася лепшая з лепшых, і так усім вядома. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не сварыцеся, гледачы любяць і Кася, і Лесіка. І цябе, Ванечка. Дзякуй. А яшчэ гледачы любяць, калі мы расказваем і паказваем што-небудзь цікавае і вясёлае, і не сварымся. І яшчэ той, хто не прапускае добраранак, добра ведае, што самым актыўным гледачам мы адпраўляем невялікія падарункі. І ўсім нашым аматарам мы заўсёды дарым цікавыя мультфільмы. Тады не будзем губляць час. Пачынаем глядзець. А вы ўсё за малюнкамі сядзіце. Паглядзіце, які дзень сёння. Да таго ж і канікулы. Давайте хутенька збірацца на вуліцу. Пачакай трошкі. Мы без увагі не можам пакінуць ні адзін ліст, ні адзін малюнак. Так, дай паглядзець. Дзяўчынка Крысціна Андрыеўская, якой 6 гадоў, зрабіла вясёлы малюнак. Напэўна, гэта яе двор, і ўсе дзеці займаюцца спортам. Крысціна дала нам карысную падказку. Пакуль што я не зразумеў, якую. Мы павінны наладзіць невялікую алімпіяду ў нашым двары. Кася, ты галава. Што б вы без мяне рабілі? Давайте вырашым, у якім відзе спорту спаборнічаць будзем. У футболе? Касю футболам не спужаць. Я адна супраць вас магу сыграць і перамагу. Вось яшчэ. Не верыце? Я сакрэтны удар ведаю. Пакажаш? Ого, хитренькие якія. Ну, Касечка. Ну, калі ласка, ну просім. Ну, добра, глядзіце і вучыцеся. Кася, мы нават не міргаем. Увага! Футболіст Кася зараз будзе паказваць свой коронны удар. Ну як, здорова? Удар цудоўны, толькі уляціць нам за яго ад дарослых. Кася, трымайся. А я што? Я нічога. Вы мяне самі папрасілі удар паказаць. Усе мы вінаватыя, усім і адказваць прыйдзецца. Як усім? Кася па мячу біла. А мы ёй не нагадалі, што ўсе коронныя ўдары трэба паказваць на вуліцы. Правільна. Вы мяне папрасілі, і я гол забіла. Каб такога больш не здаралася, давайте паўторым, дзе і ў што можна гуляць. Шахматы і шашкі самыя лепшыя гульні. У іх і ў пакоі можна гуляць, і летам на вуліцы. Шахматы, шашкі. Але ўлетку дзецям нельга нерухома сядзець. Дзецям трэба рухацца. Правільна. Веласіпед цудоўны занятак падчас канікул. Толькі ведаеце, без чаго не трэба на веласіпед садзіцца юнаму спартсмену? Як без чаго? Без шлема. Без яго і аматарам ролікаў і самакатаў не абысціся. І праўда. Я таксама пра гэта ведала, толькі трошкі забылася. А зараз давайте ўспомнім, дзе можна катацца на веласіпедах і роліках. Гэта я добра ведаю. Па веласіпедных дарожках. І на школьных стадыёнах, і ў дварах. Галоўнае, каб на дарогу з машынамі не выязджаць. А калі веласіпедысту спатрэбіцца дарогу перайсці, калі ласка, злезьце з веласіпеда і перайдзіце дарогу пешу. І калі ласка, пераходзьце дарогу толькі ў дазволеных месцах. У якіх, памятаеце? Правильно. Па ўсім відаць, што вы вельмі весела і правільна праводзіце летнія канікулы. Ёсць яшчэ адзін сакрэт добрых канікул. Адкрыем яго гледачам. А як жа? Давайте хутчэй. Калі вы пачынаеце дзень з добраранка, бадзёр настрой вам забяспечаны на ўвесь дзень. А каб ён быў яшчэ лепшым, давайте паглядзім цікавы мультфільм. І не забудзьцеся, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку! Калі ласка. А яшчэ
расскажем. Сны чароўныя згатуем. І ад суму уратуем. Вельмі, вельмі вас чакаем. Кожны вечар сустракаем.